Медведь плюшевый 3 штуки. Семен, Степан и Тедди. Семен, Ага. Степан Ага. И Тедди. и Тедді. Записала? Записала. Так, зараз ляльки. Почнем з Аліни. Доброго ранку усім глядачам Доброранка. Привітання, сябри. Салют! Ой, пробачте, мы не зауважили, что передача почалася, бо важной справой занятые были. І якою такою справою? У нас перапіс цацак Доброранка. Ого, перепись. Это я придумала, а Бията со мной згодилася. Бо ва ўсім парадак і падлік павінны быць. А у сучасных дзяцей цацак столькі, што яны нават забываюцца на некаторыя. Вось ты, Лесік, можаш адказаць, колькі ў цябе машынак? Ну, колькі, много. Много? Гэта не адказ. Цягні усе сюды, мы іх палічым і таксама перапішам. І кожная машынка свой нумар атрымае. Дзяўчынкі, нешта вы перамудрылі. У нас жа не музей, у якім экспанаты ўсе пад пэўнымі нумарамі. Музей? А гэта ідэя. Мы створым свой добраранкаўскі музей цацкі. Будзем першымі ў свеце. І зусім не першымі. Музеі цацак існуюць шмат дзе. Напрыклад, Бията, дзе там наш дапаможнік? дзе наш дапаможнік? Вось ён. Так, набірай музей цацак. Музеі цацак набірай. Музей цацак. Гатова. О, адпраўляемся спачатку ў Вільнюс. А там што, ёсць такі музей? Ёсць. У гэтым музеі прадстаўлены цацкі розных часоў, і старадаўнія, і сучасныя. Ух ты! А з імі можна пагуляць? Уявіце сабе, можна. І з цацкамі першабытных дзяцей? Так, каб маленькія наведвальнікі музея маглі дакрануцца і пагуляць з такімі цацкамі, зроблены іх дакладныя копіі. Ух ты, як жа здорава! Лічу, што ў такім музеі і дарослым будзе цікава. Вядома, толькі уявіце, сядзяць такія таты ці матулі і адарвацца не могуць ад цацак ці гульняў свайго дзяцінства. А калі я не ведаю, як гуляць у якую гульню, а яна мяне вельмі зацікавіла, што тады рабіць, раскажы. Усё прадугледжана. Супрацоўнікі музея пра ўсё раскажуць і навучаць. Клас, клас, клас! Вырашана! У нядзелю едзем у Вільнюс. Не абавязкова. Можна і ў наш музей дзяцінства схадзіць. А дзе ён знаходзіцца? У Мінску. А яшчэ ёсць музей цацкі ў Светлагорску. Ну, Лесічак, і чаму ты дагэтуль маўчаў? Вы не пыталіся, я не адказваў. Не, вы толькі паглядзіце, пад бокам знаходзяцца такія каштоўнасці. Ён ведае, як рыба маўчыць. А я ж так цацкі люблю. Не заводься, Кася. Наведаем мы гэты музей. Абавязкова. Наведаем і вопыту набярэмся. Значыць, ты не пакінула ідэю стварыць у Добраранку музей цацкі? Вядома, не. Калі Кася за што бярэцца, яна заўсёды даводзіць задуманае да канца. Я б гэтага не сказаў. Што? Вось убачыце, які ў мяне музей атрымаецца. Не верыце? Чаму не верым? Верым. А зараз давайте мультфільм глядзець, а то мы пра яго зусім забыліся. І нічога не забыліся. Кася ні на што не забываецца. Мультфільм, сябры. Ох, і здароўская казка. А ведаеце, хто яе напісаў? Я ведаю, Александр Сергеевич Пушкін. А які ў яго яшчэ казкі ёсць? Кася, адкажаш? Чаго ты прычапіўся са сваімі пытаннямі? Мы не на уроку, і ты не настаўнік. Скажы проста, што не ведаеш больш ніякіх казак Пушкіна. Што? Я не ведаю? Я ведаю, і зараз табе гэта дакажу. Кася, ты куды? Проста ёй сорамна стала, што на пытанне маё не адказала. Вось і збегла. І нікуды я не збегла. Проста ў новы вобраз уваходзіла. Ого! Кася, а ты чаму так незвычайна апранулася? Я, між іншым, не Кася. Я шамаханская царыца. Сказкі Пушкіна «Залаты пеўнік». Гэта першы адказ на тваё пытанне, разумнік. А зараз будзе другі. Ну і ну, няма слоў. І ў мяне не думала, што Кася ведае гэтую казку Пушкіна. Малайчына.
А тепер адгадайце, з якої я казки. Гей, люстерочка, скажи, ды ўсю праўду далажы. Ці ж не я за ўсіх мілейша, румянейша і бялейша? А, казка об мертвой царэўне і аб 7 асілках, правильно? Правильно! Гэта другая казка Пушкіна, якую я называю. А зараз яшчэ не тое будзе. Вось дык, Кася, не перастае мяне здзіўляць. І мяне, шчыра кажучы, таксама. Ого, зноў нейкая прыгажуня. Я такая, і ў мяне месяц пад касой блішчыць, зорка на ілбе гарыць. Ну, адгадалі, з якой я казкі Пушкіна? Ты... царэўна Лебедь з казкі пра цара Салтана? Менавіта так. Ты нас сёння, Кася, неверагодна здзівіла. А нехта казаў, што я не ведаю казак Пушкіна. Бярэш свае словы назад, Лесік? Бяру. Запомни, дружа, я ўсе казкі ведаю, дзе ёсць царэўны, прыгажуні розныя, бо сама мару стаць прынцэсай ці каралеўнай. Зразумела. Ну, а зараз, ваша каралеўская высокасць, дазволіце мультфільм паглядзець? Як цудоўна ты да мяне звярнуўся! Дазваляю. Хо-хо. А пасля па ім віктарыну правядзем. Таксама дазваляю. Сябры, будьце асабліва уважлівымі. А што, калі мы згатуем мідыі ў цукравым сіропу? Як ты сабе гэта ўяўляеш? Ой, не вельмі смачна ўяўляю. Тады, можа, жыле з морквы і агуркоў? Дзяўчынкі, мы гледачам мульцівіктарыну паабяцалі, а вы стравамі заняліся. Проста Маша ў мульціку такое незвычайнае варэнне прыгатавала, што і нам захацелася. Так. Так, давайце спачатку віктарыну правядзем, а ўсё астатняе потым. Гледачы ж чакаюць. Ну, добра, задавай ты першае сваё пытанне. Слухайце, хто мне адкажа, колькі пустых слоікаў для варэння нёс мядзведзь у самым пачатку мультфільма? Ну, Лесічак, ну ты прыдумаў. Тут прыйдзецца толькі гадаць. Можа, 5? Неа. Тады 6. Зноў міма. Гледачы падказваюць, што слоікаў было 8. Нашы гледачы самыя ўважлівыя гледачы ў свеце. Правільна, сябры. Другое пытанне магу я задаць. Давай, Бията. Яно таксама на ўважлівасць. Колькі было ягадак маліны ў кошыку мядзведзя, калі ён увечары вярнуўся з лесу? Я ведаю і магу з упэўненасцю адказаць, што ягадак маліны было толькі 4. Што, не так? Усё так, Кася. І нарэшце надышоў час майго супераўскага пытання. Яно толькі для вас, паважаныя гледачы. Напішыце і намалюйце нам тых жывёлін, якія дапамагалі Машы варыць яе незвычайнае варэнне. Свае адказы дасылайце на адрасы Добраранка. Паштовы 220-114, горад Мінск, вуліца Макаёнка, 9. Ці электронны Добраранак ТВ @gmail.com. Пераможцы абавязкова атрымаюць прызы ад нас і часопіса «Умняша». Так што хутенька бярыце фламастары ці фарбы і за справу. А мы з Біятай будзем зараз новыя блюда гатаваць. Толькі глядзіце, дзяўчынкі, каб яно атрымалася не толькі прыгожым, але смачным і карысным. Хочаш, мы прыгатуем? Мы прыгатуем бульбу з шакаладным соусам. Ой, і што вы яшчэ прыдумаеце? Лесік, гэта не мы прыдумалі. Такое блюдо на самой справе ёсць у французаў. Вы мне лепш нашых беларускіх дранікаў зрабіце. Вось гэта будзе сапраўдная смаката. Ну, добра, будуць табе дранікі. А мы развітваемся з вамі, сябры. Наперадзе новы дзень. Няхай ён прынясе толькі добрыя навіны. А яшчэ будзе сонечным і вясёлым. А мы сустрэнемся з вамі, як заўсёды зранку. У нашым добраранку! Будзем зноў што-небудзь незвычайнае прыдумваць і весяліцца!